У Беларусь едзе прапаведнік, які выступаў на інаўгурацыі Дональда Трампа. As President Donald J. Trump takes the oath of office once again, we come to say thank you, O Lord our God. Гэта Фрэнклін Грэм, адзін з самых вядомых пратэстанцкіх прапаведнікаў ЗША. І яшчэ ён сябра Джона Коула, спецпасланніка Трампа, пасля візітаў якога ў Беларусі вызваляюць палітвязняў і адмяняюць санкцыі. У Беларусь Фрэнклін Грэм збіраўся ўжо некалькі разоў яшчэ да 2020 года, але гэтыя візіты зрываліся на фінальнай фазе. І вось 16-17 траўня ён выступіць на грандыёзным мерапрыемстве ў Менску, на Чыжоўка-арэне, дзе традыцыйна адбываюцца падзеі трошкі іншага фармату. Фрэнклін – сын Білі Грэма, не проста вядомага, а легендарнага амерыканскага прапаведніка, які быў духоўным настаўнікам 5 амерыканскіх прэзідэнтаў. The good news is that God sent his son Jesus Christ to the cross to die for you. Білі Грэм збіраў стадыёны на свае пропаведзі. На рэкордныя прыходзіла 120 000 чалавек. Таму сабраць у Менску, Чыжоўку, арэну ягоны сын зможа лёгка. Пратэстанцкіх цэркваў у Беларусі шмат, і іх вернікі вельмі апантаныя і дысцыплінаваныя. Фрэнклін Грэм, які бацька таксама збірае стадыёны. Людзі прыходзяць туды маліцца, слухаць Біблію і каментары да яе ад Грэма. Часта гэта выглядае як не менш відовішнае шоу, чым канцэрт на Чыжоўцы, які я паказваў пару секундаў таму. Sin is a barrier, it's a wall. It blocks you from God. У снежні Фрэнклін Грэм зрабіў рэпост артыкула пра перамовы Джона Коула з Лукашэнкам і вызваленне палітвязняў. Ён тады напісаў: «Я спадзяюся, што аднойчы змагу прапаведаваць Евангелле ў Беларусі». І вось вынік. Приветствую, я Франклин Грэм. Я признателен пасторам и церквям Беларуси за приглашение приехать. Я хочу выразить благодарность правительству за разрешение посетить вас. Это историческое время, и мы надеемся вскоре присоединиться к вам и вместе проповедовать Евангелие Иисуса Христа. Рэпост артыкулу пра Коула быў невыпадковы. Джон Коул і ягоная жонка Грэта Ван Састерен сябруюць з Грэмам і дапамагаюць у дабрачынных праектах фонду прапаведніка «Гаманец самарытаніна», так ён называецца. Check out Johnny. Johnny knows how to dress. Johnny, can you give him some tips on how to dress? Гэта фрагмент з відэа пра паездку Джона Коула і ягонай жонкі на Гаіці, дзе дзейнічае цэлая установа пад назвай «Дом Грэты» ад імя жонкі Коула для мясцовых дзяцей. І ўсё гэта робіцца ў супрацы з Фрэнклінам Грэмам. А як Грэма ўспрымаюць беларускія пратэстанты і хто ён для іх? Рассказывая белорусский протестантский пастор Сергей Мильянец. Человек, который занимается благотворительностью, у них большая организация «Самаритянский кошелек», который в том числе помогает и белорусским детям получать подарки на Рождество, коробочки очень с интересным содержимым. Вот. Ну и плюс вот эта миссия Билли Грэма, которой он сейчас занимается, и он продолжает путь своего отца. То есть приезжает в страны различные, проводит фестивали, вот такие, которые планируются в Минске. Вот. Ну и я в курсе, что этот человек имеет доступ к, скажем так, высоким кругам в Америке, в том числе, я думаю, и к президентам. Вот. Его отец был советником многих президентов США. Сейчас сын продолжает эту линию. Ну и да, беларусы ждут его приезда. Ужо на гэтыя выходныя на Чыжоўка-арэне ў Менску пройдзе фестываль надзеі. Грэм стане ягоным хэдлайнерам. Для правядзення гэтага форуму упершыню згуртаваліся дзве пратэстанцкія дэнамінацыі – хрысціяне веры евангельскай і баптысты. Падрыхтоўка да фестывалю надзеі ідзе з пачатку лютага. Там рыхтуецца выступіць 1000-ны хор беларускіх пратэстантаў. Уявіце размах. У яго складзе 1300 чалавек. У розных гарадах Беларусі ўжо некалькі месяцаў рыхтуюць валанцёраў. В нашей стране
Бог совершает чудо. Але выглядае, што апрача Бога фестываль надзеі пройдзе і дзякуючы Джону Коулу. Спасибо, ты молодец. Мы папрасілі Сергея Мілянца расказаць, што такое фестываль надзеі, якія яго мэты и задачи. Самая главная задача, которая ставится Франклином Грэмом, ну, по крайней мере, вот если я правильно понимаю, его посыл как христианина, это поделиться Евангелием, поделиться доброй новостью с людьми Беларуси о том, что есть надежда, есть свет, есть выход из тех жизненных тупиков, в которых находится, в принципе, каждый человек, неважно, где он живет, в Беларуси или в Америке. Вот. Но в том числе, я думаю, что Франклин Грэм сейчас ставит большую задачу – это наладить контакт с белорусскими властями, потому что без участия белорусских властей такое мероприятие, в принципе, невозможно было бы организовать. И учитывая, что есть такие, может, утвержденные слухи, что будет вместе с ним еще и Джон Коул, я так подозреваю, что там будет и встреча на высших кругах с белорусскими властями, и будут вестись переговоры, я надеюсь, в том числе об узниках совести, которые христиане сидят сейчас в тюрьмах Беларуси. Правядзенне пратэстанцкага мерапрыемства на сталічным стадыёне гэта сапраўды гучыць як цуд, асабліва улічваючы тое, што Беларусь гэта краіна з вялікімі праблемамі свабоды веравызнання. І акурат беларускія пратэстанты на перадавой пераследу. Пасля 20-го года многія пастары прайшлі праз турмы, мусілі з'ехаць з краіны. А хто не памятае гісторыю змагання ўлады з царквой «Новае жыццё»? Улады 15 год ваявалі з новым жыццём. Вернікі царквы яшчэ падчас выбараў 2006 года выступалі супраць дыктатуры ў Беларусі. Пасля выбараў 2020 года яны запісалі відэазварот, у якім выказаліся супраць забойстваў, гвалту і катаванняў і лжывых сведчанняў у судах и манипуляций. Мы осуждаем беззаконие, которое позволяет безнаказанно избивать, калечить и убивать граждан нашей страны. Будынак царквы «Новае жыццё» знеслі экскаватарамі. А ў Мазыры паўгода таму ў будынку, дзе раней была пратэстанцкая новаапостальская царква, адкрылася новая крама расейскай сеткі «Добрацэн». Царква мусіла прадаць гэты будынак з увагі на багата прычынаў. Ці стала гэта вынікам перарэгістрацыі рэлігійных супольнасцяў, якая скончылася ў 25-м годзе? Невядома. Урад дагэтуль не апублікаваў вынікаў гэтай перарэгістрацыі. И наш президент об этом не однажды подчеркивал. Президент говорил, мы разные, мы все очень разные, но мы единый белорусский народ. Гэта Александр Румак, упаўнаважаны ў справах рэлігіі нацыянальнасцяў. Менавіта ён курыраваў перарэгістрацыю. Яе вынікі невядомыя, але дадзеныя з розных крыніц прааналізавала ініцыятыва «Хрысціянская візія». Толькі на адной Віцебшчыне, напрыклад, знікла цэлая пратэстанцкая канфесія «Царква Ісуса Хрыста апошніх дзён». Было ліквідавана 25 розных пратэстанцкіх супольнасцяў. На Гомельшчыне знікла евангелічная лютэранская царква і 25 пратэстанцкіх супольнасцяў, на Магілёўшчыне – 23. Дзяржаўны дэпартамент ЗША публікуе справаздачы аб рэлігійнай свабодзе ў свеце. У рапарце за 23 год гаворыцца: улады Беларусі працягваюць узмацняць кантроль над рэлігійным жыццём і выкарыстоўваюць законы супраць экстрэмізму і масавых мерапрыемстваў для ціску на вернікаў і духавенства. Іншая амерыканская структура, якая сочыць за свабоды рэлігіі ў свеце, гэта створаная Кангрэсам камісія ЗША па міжнароднай рэлігійнай свабодзе. У справаздачы за 25 год гаворыцца, што спецыяльны дакладчык ААН па пытаннях свабоды рэлігіі або перакананняў Назіла Ганеа і два іншыя спецыяльныя дакладчыкі раскрытыкавалі новы закон аб рэлігіі ў Беларусі, прыняты ў 23 годзе, за неадпаведнасць міжнародным прававым абавязательствам краіны. Выглядае, што Грэм пра ўсё гэта ведае. Вось як ён запрашае на фестиваль надзеі. Используйте эту возможность. Я хочу сказать, что таких возможностей может и не быть какое-то время, поэтому участвуйте. Акурат напрыканцы красавіка спецпасланнік прэзідэнта Трампа па Беларусі Джон Коул заявіў, што цягам некалькіх тыдняў ён наведае Менск, магчыма, і возьме ўдзел у фестывалі надзеі. Ужо стала традыцыяй, што падчас візітаў Коула ў Беларусь з турмаў выходзяць палітвязні. Магчыма, цуд здарыцца і гэтым разам.